Як адзначаюць у Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы, за апошні час назіралася толькі два выпадкі няўдалага прызямлення. Урачы гавораць, што зараз большую частку на бальнічных ложках займаюць тыя, хто пацярпеў ад галалёду. Многие травмы на данный момент мы обошлись без тяжелых. И если, например, в прошлом году количество детей было за всю зиму на тюбингах и на санках около 60, да, то на данный момент мы видим их снижение до 40. Вот на данный момент. И то эти травмы, которые не нуждаются в каком-то активном длительном лечении. Варта памятаць, што месца для спуску на санках або тюбінгах павінна быць у далечыні ад праезнай часткі дарог, дрэў, слупоў або іншых перашкод. Акрамя гэтага, каб пазбегнуць траўмаў, дарослым трэба абавязкова навучыць дзяцей правілам паводзінаў.